Вітаем, шановныя слухачы, гук-рэжысёр Тацяна Васількова і вядучая Наталья Сіротка запрашаюць усіх зацікаўленых далучыцца да дыялогаў пра культуру. Сёння размова пойдзе пра класіка беларускай літаратуры, стагоддзя якога мы адзначаем у гэтыя дні, Івана Шамякіна. Мерапрыемствы, прысвечаныя гэтай даце, праходзяць у розных установах, не выключэнне і філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта, на якім працуе мая гостя, кандыдат філалагічных навук, дацэнт Славяна Шамякіна. Пра тое, як на філалагічным факультэце ушаноўваюць памяць яе дзеда, мы і пагаворым сёння. Вітаю, Славяна. Добрый дзень. Славяна, як вы лічыце, якая кніга вашага дзеда Івана Шамякіна самая вядомая, самая папулярная і самая любімая у беларусаў? Мне здаецца, што неправільным будзе вылучаць толькі одну кнігу, таму што Іван Шамякін працаваў больш за 50 год, пісаў і друкаваў кнігі, і ў розныя перыяды гэтага часу розныя кнігі былі любімыя. Мне здаецца, тут Шамякіну вельмі шанцавала, таму што ён пісаў па гарачых слядах, і гэта адразу рабілася нейкім вельмі папулярным, так? Так, ну у яго, напрыклад, пасля вайны былі творы пра вайну менавіта, напрыклад, яго першы раман «Глыбокая плынь», які адразу быў адзначаны вельмі ганаровай прэміяй. Ён пра вайну, значыць, а потым у яго былі пра самыя розныя з'явы жыцця і, напрыклад, пра прадстаўнікоў розных прафесій. Вось можна заўважыць, што ў розных колаў грамадства, у тым ліку у людзей розных прафесій, розныя творы Івана Шамякіна любімыя, таму што, напрыклад, вельмі мала твораў беларускай літаратуры, напрыклад, пра медыкаў і архітэктараў. А у Івана Шамякіна якраз адны з самых вядомых яго твораў гэта раманы «Сэрца на далоні» пра медыкаў і «Атланты карыятыды» пра архітэктараў. Ну, я б яшчэ заўважыла, што «Сэрца на далоні» гэта адзін з галоўных герояў. «Сэрца на далоні» гэта таксама і журналіст. Так што журналістамі, я думаю, таксама вельмі любімы гэты твор. Ну, я ўвогуле чула ад многіх людзей, што менавіта «Сэрца на далоні» іх любімы твор. Там можна сказаць пра яго, што ён можа быць самы папулярны. І такая цікавая пра яго яшчэ інфармацыя. Шамякін увогуле умеў прыдумваць вельмі прыгожыя назвы для сваіх твораў. Майстар на гэта быў, такія запамінальныя, вельмі яркія, вобразныя. І вось гэтую назву «Сэрца на далоні», я бачу, выкарыстоўваюць зараз журналісты вельмі часта у сваіх матэрыялах для назвы нейкіх артыкулаў, напрыклад, зноў жа пра медыцыну або пра нейкія гуманістычныя ініцыятывы. Яна такая стала вельмі модная, можна сказаць, назва. Яна увайшла ў такі шырокі культурны кантэкст. Дарэчы, яшчэ ж атрымліваецца, што гэта, што ў розных пакаленняў розныя любімыя, да? У тых, хто памятаў вайну, гэта творы пра вайну, для тых, там, у 70-е, для тых, хто жыў у 90-е, магчыма, сталі важнымі творы, якія ён пісаў у 90-е гады. Так, ну, напрыклад, вельмі вялікая, канечна, трагедыя нашага народа Чарнобыльская аварыя, а Шамякін напісаў адзін з першых твораў вельмі такіх аб'ёмных. Менавіта пра яе раман «Злая зорка», і вось ён, я ведаю, вельмі папулярны, вельмі аказаў вялікі ўплыў на пакаленне 80-х, 90-х. А, дарэчы, вось, ці можна Івана Шамякіна адносіць, там, напрыклад, да пакалення шестидесятнікаў? Ці можна, ці ён робіцца шырэйшым за пэўнае пакаленне? Не, ён пачаў пісаць яшчэ ў 40-е гады. Ён напісаў сваё першае апавяданне ў снежнай пустыні яшчэ падчас службы ў арміі, падчас Вялікай Адчыннай вайны, таму што раней ён пачаў працаваць за пакаленне шестидесятнікаў, і далей яго творчасць ось да канца 90-х працягваецца. Вось зараз шмат дзе праходзіць
разнастайныя конкурсы. Вы на філалагічным факультэце абвясцілі конкурс творчых праектаў. Маё ўспрыманне асобай творчасці Івана Шамякіна. Што гэта за конкурс, як узнікла яго ідэя, чаго вы ад яго чакаеце? Трэба сказаць, што паколькі конкурс менавіта на філалагічным факультэце БДУ абвешчаны, ён універсітэцкі, дык в задачах гэтага мерапрыемства не толькі ўшанаванне памяці Івана Шамякіна, але і адукацыйна-выхаваўчыя мэты. Ён, канешне, накіраваны ў першую чаргу на студэнтаў, каб яны паўдзельнічалі і такім чынам і глыбей пазнаёміліся з творчасцю Івана Шамякіна. Але, акрамя таго, адзін з найбольш значных напрамкаў сучаснай адукацыі – это эўрыстычная адукацыя, гэта развіццё творчых здольнасцей і крэатыўнасці студэнтаў. І вось таму шмат розных мерапрыемстваў, заданняў у гэтай галіне праходзіць, і мы таму вось вырашылі, што добра будзе абвясціць такі конкурс, так, менавіта творчых праектаў са свабодным заданнем, значыць, там можна ў розных формах гэта выканаць заданне. Ну, напрыклад, што гэта можа быць? Так, прапанавалі, напрыклад, зрабіць відэапрэзентацыю маё ўспрыманне творчасці ці асобы Івана Шамякіна. Гэта тое, што зараз называецца модным словам буктрэйлер? Так, ну, буктрэйлер гэта таксама крышачку іншае, значыць, таксама можна было прэзентацыю менавіта кнігі, да, зрабіць. Можна было пра біяграфію Івана Шамякіна, значыць, распавесці ў нейкіх фотаздымках, у сваіх нейкіх даследавання, тэкст нейкі цікавы зрабіць. Можна было даслаць відэо, дзе чытаеш твор нейкі Івана Шамякіна, як прыгожа па акторску, можна сказаць. Вось, напрыклад, такія. Але можна на самой справе іншыя. Тут свабодны конкурс, можна іншы прыдумаць. Можна проста навуковы даклад, можна мультымедыйную прэзентацыю. Так. Вось цікава, ўсё ж такі вы разлічваеце менавіта на студэнтаў ці, напрыклад, абітурыентам таксама можна паўдзельнічаць? Мы думаем, калі школьнікі, абітурыенты паўдзельнічаюць, таксама будзе добра. Будучыя вашы студэнты. Куды і як дасылаць работу? На сайце філалагічнага факультэта БДУ размешчана інфармацыя пра гэта, і там пададзены ў гэтай інфармацыі адрас нашай кафедры тэарэтычнага славянскага літаратуразнаўства, куды трэба дасылаць гэтыя праекты. Да якога часу іх можна дасылаць? До 18 лютага. То бок у нас яшчэ ёсць 2 тыдні, тут хто хоча, можа якраз паўдзельнічаць. Так, я заклікаю удзельнічаць у гэтым конкурсе, яшчэ ёсць час. Дарэчы, вось зараз была зімовая экзаменацыйная сесія, таму, мабыць, не маглі гэтым займацца студэнты, так, а вось зараз будзе час. Апошнія дні канікул можна правесці з карысцю, да? Так. А, дарэчы, а на што можна здымаць? Калі чалавек проста будзе здымаць на тэлефон, хіба вы такую якасць прымеце? Ну так, тут жа галоўнае якраз праявіць крэатыўнасць. Наколькі яно будзе якасна, мы ж не будзем гэта, напрыклад, нідзе на тэлебачанні выкладваць. А куды вы гэта будзеце выкладваць? Гэта з'явіцца на сайце факультэта, універсітэта, гэта пойдзе на нейкі сайт, прысвечаны творчасці Івана Петровича Шамякіна? У нас будзе створана журы, дзе будуць вызначаны пераможцы, і тады мы разгледзім, можа быць, лепшыя работы будуць размешчаны на сайце. На сайце факультэта? Філалагічнага факультэта, мабыць, так. Ну, правільна. Так, і гэта тое, што тычылася творчай часткі, але вы ўсё ж такі навуковая установа, і у вас яшчэ ідзе і рыхтуецца і навукова-практычны семінар. Іван Шамякін, пісьменнік, акадэмік, грамадскі дзеяч. Дарэчы, як я разумею, гэта будзе дыстанцыйны семінар, ён уже, калі ён пройдзе, скажыце? 18 лютага. Таксама 18 лютага. Гэта ў пэўным сэнсе эксперымент?
Зразумела, што такая дыстанцыйная форма абрана з-за складанай эпідэміялагічнай сітуацыі. І ўжо яна была апрабіравана ў 2020 годзе мінулым. Ужо ў нас некалькі мерапрыемстваў, канферэнцый так праходзілі у такім выглядзе. Таму можна сказаць, што ўжо не эксперымент, уже гэта... З другого боку, такая дыстанцыйная форма дазваляе паўдзельнічаць людзям здалёк. Адкуль ужо ёсць заяўкі на гэты семінар? Так, это рэспубліканскі семінар, таму з розных куткоў Беларусі ўжо ёсць заяўкі ад навуковых супрацоўнікаў, выкладчыкаў розных універсітэтаў, напрыклад. Так, самае далёкае, мабыць, з Мазырскага педагагічнага універсітэта, па геаграфічнай адлегласці ад Мінску, але ён якраз названы ў гонар Івана Шамякіна, таму добра, што яны ўсё ж такі, не гледзячы на далёкасць, значыць, на далёкую адлегласць вырашылі паўдзельнічаць. Таксама плануецца, што з Акадэміі навук будуць, і, конечно, нашы выкладчыкі філалагічнага факультэта БДУ таксама. Вынікам семінара што стане? Плануецца надрукаваць зборнік навуковых работ, дакладаў, якія будуць агучаны на гэтым семінары, і мы спадзяемся, што будуць нейкія новыя цікавыя думкі, меркаванні наконт творчасці, біяграфіі Івана Шамякіна. Там прыватнасці ў нас заяўлены такія тэмы, якія мала падымаліся на іншых канферэнцыях і ў даследаваннях. Так, напрыклад, пераклады твораў Івана Шамякіна на іншыя мовы. Потым, напрыклад, хацелася б заўважыць, што ёсць такая дзіўная даволі думка, што можна было гэта пачуць у розных даследчыкаў, што у творчасці Івана Шамякіна падымаюць толькі канкрэтна гістарычныя тэмы, што ён пісаў пра свой час і таму быў актуальны для свайго часу. Але гэта, наш погляд, абсолютна неправільна. У яго творах падымаюцца таксама шматлікія так званыя вечныя тэмы, якія заўсёды актуальныя. Там і тэма бацькоў, дзяцей, кахання, вернасці і здрады, вайны і так далей, шматлікія іншыя. І таму адна з пытанняў, якое вынесена на гэты семінар, гэта актуальнасць творчасці Івана Шамякіна ў сучаснасці і вечныя тэмы у творах Івана Шамякіна. А вы сама чытаеце даклад на гэтым семінары, ці вы займаецеся ў асноўным арганізацыйнай часткай? Так, мы з маёй маці, прафесарам Тацянай Шамякінай, будзем і ў складзе аргкамітэта, але плануем і выступаць з дакладамі таксама. Вашы даклады, мабыць, больш тычацца біяграфіі, таму што хто ж больш ведае біяграфію, як члены сям'і? Так, у мамы будзе даклад пра сувязі творчасці з біяграфіяй, а у мяне пра публікацыі наконт творчасці Івана Шамякіна, пра даследаванні апошніх гадоў. Але ж вы в асноўным не займаецеся вывучэннем творчасці свайго дзеда, у вас іншая спецыяльнасць. Так, я ўвогуле ў першую чаргу тэарэтык літаратуры і фалькларыст, таму я не канкрэтна нейкую літаратуру, напрыклад, беларускую даследую, а такія агульнатэарэтычныя пытанні, у прыватнасці адно з маіх спецыяльнасцей гэта мастацкі вобраз і фантастычная літаратура. Тады я проста не магу не спытаць, ці шмат твораў Івана Шамякіна вы чыталі, ці быў, напрыклад, у вас у сям'і нейкі там абавязковы мінімум, ці нейкія абавязковыя
творы, якія там трэба прачытаць у 13 гадоў, у 17 гадоў, у 25. Як вас? Не, такой праграмы не было. Конечно, я прачытала многія творы, але, на жаль, яшчэ не ўсе вельмі шмат напісаў твораў. Но розныя часы, пачынаючы з дзяцінства, чытала розныя творы, зараз працягваю яшчэ. А што было першым, што вы прачыталі? Да, ой, я зараз і не ўспомню. Так, мне, мабыць, нешта яшчэ чыталі, не я сама чытала, а чыталі, можа быць, сам дзядуля або бабуля яшчэ ў дзяцінстве. Што гэта было? Ну, я не памятаю, каб у яго былі казкі, але апавяданні нейкія пра уласнае дзяцінства, што ў яго былі. Да, але яны былі напісаны больш познія часы, не ў маё дзяцінства, а ўжо калі я падлеткам была, ён на самой справе, значыць, напрыклад, надрукавана кніга про мнемаленства, называецца «Где якраз для дзяцей». Яго расказы, апавяданні, і яны часткова аўтабіяграфічныя, а часткова спісаны якраз з падзей, якія, напрыклад, адбываліся са мной і маёй сестрой Машай. Вось я якраз хацела спытаць, якую ролю адыграў дзед у станаўленні вашай асобы, але, мабыць, мне такі давядзецца спытаць наадварот, якую ролю адыграла сям'я Шамякіна, яго дзеці, унукі у творчасці Івана Шамякіна. Як адлюстроўвалася гэта? Ну, найбольш у яго творах прататыпам для самых розных гераінь выступіла, конечно, жонка бабуля Марыя Філатаўна. Яна была вельмі цікавая, шматгранная асоба, і ён для розных сваіх гераінь у самых розных творах браў розныя бакі яе асобы. Атрымоўвалася, значыць... Ей гэта падабалася, ці яна хутчэй крыўдзілася? Я думаю, падабалася. Яна была яго вельмі вялікай памочніцай. Вядома, што ён сам пісаў творы ад рукі, а яна была яго сакратаром усё жыццё. Яна друкавала яго творы на машынцы. А чаму ён не карыстаўся машынкай? Не умеў, не любіў, яму было лепш думалася, калі ён пісаў ад рукі, і гэта на самой справе навукова даказана, што калі ад рукі пішаш нейкія зоны галаўнога мозгу неяк працуюць больш актыўна. Вось, мабыць, для яго гэта было важна на самой справе. А вось, дарэчы, яго чарнавікі зараз у сям'і захоўваюцца ці перададзены? Большая частка перададзена ў архівы і музеі. Вось хацела спытаць, вось па чарнавіках бачна, ці шмат ён крэсліў, ці пісаў адразу вялікія кавалкі набела? Ён мог напісаць спачатку тэкст, але потым яго вельмі дасканала вычытваў і сам вычытваў. Вось бабуля яму дапамагала, ён з ёй раіўся, яна як карэктар выступала, таму што яна была па адукацыі філолаг. Так, але вось не працавала па спецыяльнасці, а дапамагала ўсё жыццё якраз мужу. Таму можна пабачыць, што ў яго рукапісах вельмі шмат так перакрэсліванняў, вельмі шмат ён працаваў над тэкстам. Пра жонку ясна, а дзеці, унукі неяк уплывалі на творчасць? Вось бачыце, у апавяданнях пра падлеткаў гэта пра вас і вашу сястру? Вось пра дзяцей неяк моя мама ў адным артыкуле напісала пакрыўджана, што чамусьці вось пра дзяцей ён мала напісаў сваіх, чамусьці у яго выпала так. Хаця дзяцей у яго было чацвёра. Так, але чамусьці яны так напрамую не адлюстраваны. Нельга сказаць, што нехта з іх паслужыў прататыпам для канкрэтнага героя. Можа быць, ён назіраў за імі, за іх паводзінамі і неяк адлюстроўваў гэтыя тыповыя паводзіны ў, значыць, вобразах маладых герояў, але вось канкрэтных прататыпаў няма. А вось унука ўсё ж такі ён зноў звярнуўся, зацікавіла, і ён вось напісаў так некалькі апавяданняў, і там яно не проста прататыпы, а можна сказаць, што напрамую проста з канкрэтных сітуацый спісаны. А як вы рэагавалі,
пабачыўшы яўна сябе ў творы? Ну, мы ўжо даволі дарослыя былі, так, было бы вельмі цікава, так, што мы ўспомнілі, а ён пісаў пра якраз дзяцінства. І гэта, конечно, было цікава, там і смешныя нейкія выпадкі, таму гэта было вельмі прыемна успомніць, так, і паглядзець, што ён помніць, гэта запомніў гэта з нашага дзяцінства, і яно наткніла. Ведаю, што Тацяна Івановна Шамякіна, апроч навуковых прац, канешне, выдавала і нейкія белетрыстычныя кнігі. Хтосьці яшчэ з нашчадкаў Шамякіна, дзеці, унукі, хто-небудзь яшчэ займаўся літаратурай? Так, моя старэйшая сестра Марыя Шамякіна, яна таксама член Саюза пісьменнікаў Беларусі, напісала вершы і фантастычныя апавяданні. Чамусьці мы з ёю больш зацікавіліся фантастыкай, хоць дзядуля быў сугубы рэаліст. Так, а яе творы надрукаваны былі. Таксама ў дзяцінстве наш стрыечны брат Іван таксама пісаў вершы. Зараз неяк адышоў ад гэтага, можа быць, вернецца. А ўвогуле, ўсё ж такі, як шмат было стасункаў у вас з дзедам, і ці разумелі вы, якая значная асоба дзед, ці падкрэслівалася гэта у сям'і, што ваш дзед народны пісьменнік Беларусі і старшыня Верхоўнага Савета БССР? Ну, ён ніколі гэта не выпячваў, неяк не было ў яго напышлівасці у яго асобе, але напрыклад, у дзяцінстве наконт стасункаў я палову кожнага тыдня праводзіла менавіта ў дзядулі з бабуляй, і да таго, як у школу, напрыклад, пайшла на палову тыдня, заўсёды аддавалі бацькі да іх, і яны вельмі моцна паўплывалі, яны вельмі клапаціліся наконт таго, каб выхаваць, адукаваць, і так уважліва гэтым займаліся спецыяльна. А палова тыдня, гэта менавіта вы не хадзілі ў дзіцячы садок, а так палова тыдня? Так, бабуля, як казала, яна не працавала, яна дапамагала дома, так, дзядулі, і таму яна магла за ўнукамі так даглядаць. А вы навучыліся чытаць? Бабуля вас навучыла, ці ўжо ў школе вучыліся? Не, яшчэ да школы навучылася чытаць, ну, хутчэй маці так вучыла. А вось тады цікава, як тады жыў Іван Пятрович Шамякін, гэта 80-е гады, ён, нагадаю, быў тады, ну, фактычна першы, ці можна лічыць першай асобай ў дзяржаве, ён быў старшынёй Верхоўнага Савета. Гэта вось памылка. Многія блытаюцца. Не трэба блытаць пасады старшыні Верхоўнага Савета і старшыні прэзідыума Верхоўнага Савета. Вось другая пасада, кіруючая, гэта на самой справе адзін з першых людзей у грамадстве быў. А гэта, значыць, Верхоўны Савет, гэта як парламент сучасны, значыць, асноўны заканадаўчы орган, і старшыня прэзідыума, так, быў як спікер парламента. Але мой дзед быў старшыня проста Верхоўнага Савета, і гэта была не кіруючая пасада, гэта была больш такая ганаровая пасада, як бы прадстаўнік грамадскай супольнасці ў складзе гэтага органа. Ён не меў заканадаўчай улады. Але наколькі адказна ваш дзед ставіўся да гэтай сваёй дзейнасці, і наколькі гэта вымагала шмат сіл? Можа, да яго прыходзілі нейкія людзі з просьбамі, там, ці пісалі яму?
ці даводзілася яму неяк? Так, ось якраз функцыя гэтай пасады была ўведзена якраз для таго, каб гэты чалавек, старшыня Верховнага Савета, быў як бы куратарам паміж простымі людзьмі і вышэйшымі дзяржаўнымі чыноўнікамі. І да яго на самой справе прыходзілі простыя людзі з рознымі пытаннямі, праблемамі сваімі, а ён мог, па-першае, дабіцца, каб іх прынялі там дэпутаты, значыць, ці нейкія іншыя чыноўнікі, таму што, дзякуючы гэтай пасадзе, ён быў знаёмы, значыць, і мог прыходзіць да гэтых, значыць, вышэйшых дзяржаўных улад. Акрамя таго, ён меў права карыстацца пэўнымі фінансамі, якое вылучалася Верховным Саветам, каб вось дапамагаць якраз людзям. І таму да яго прыходзілі інваліды, ветэраны, мнагадзетныя сем'і, каб, напрыклад, кватэры атрымаць, нешта там, напрыклад, са здароўем дапамагаць. І вось ён гэтым займаўся, і у гэтым плане, конечно, ён вельмі адказна ставіўся да гэтай пасады, і я думаю, быў рады, што ён на гэтай пасадзе, таму што ён усё жыццё імкнуўся дапамагаць людзям, і тут ён якраз мог эфектыўна гэта рабіць. Мне здаецца, можа, гэта трохі такі павярхоўны позірк, пэўны час маўчання сярэдзіна 80-х. Ці не звязана гэта з тым, што вось гэтая дапамога людзям вымагала зашмат сіл, і як пісьменнік ён узяў пэўную паўзу? Ці не быў ён, наадварот, рады, калі яго вызвалілі ад гэтай пасады, каб зноў заняцца творчасцю, каб зноў вярнуцца да пісьменніцтва? Не, на самой справе ён пісаў заўсёды. У яго было правіла кожны дзень пісаць хаця б некалькі радкоў. Проста, мабыць, ён у некаторыя перыяды працаваў над вялікімі творамі, тому што раман можа пісацца не адзін год. Напрыклад, таму тое, што ён не публікаваў, нічого не значыць, што ён не пісаў. Але на самой справе гэты перыяд, канец 70-х, пачатак 80-х, у яго вельмі актыўная грамадская дзейнасць. Ён не толькі быў старшынёй Верховнага Савета, ён быў гэты час яшчэ і галоўным рэдактарам беларускай савецкай энцыклапедыі імя Петрусяброўкі. І як галоўны рэдактар таксама вельмі заняты быў гэтай дзейнасцю. Падчас менавіта яго кіраўніцтва вельмі значныя выданні былі выпушчаны гэтым выдаўніцтвам. Там, напрыклад, энцыклапедыя этнаграфіі Беларусі, прыроды Беларусі, маладой сям'і, вельмі многія іншыя. А што сам Іван Пятровіч лічыў галоўным у сваім жыцці? І якую, можа, узнагароду ён ацэньваў, лічыў самай высокай? Дзяржаўную прэмію ці ваенныя медалі, ордэны? Я думаю, он самым галоўным лічыў не такія фармальныя ўзнагароды, а прызнанне народа, таму што на самой справе самы папулярны у савецкія часы пісьменнік беларускі. Яго не толькі ў Беларусі чыталі, прычым на беларускай мове людзі сталі чытаць. Вось ён сам лічыў, мы лічым яго вялікай заслугай якраз гэта, што людзі пачалі многія чытаць на беларускай мове, каб прачытаць яго творы. Так, заўважыш папулярнасць у іншых чытачоў. Акрамя таго, яго перакладалі і на іншыя мовы шматлікія, і на рускую, і у нас ёсць кнігі на самых розных мовах, і зроблена, напрыклад, у нас прэзентацыя на сайце філалагічнага факультэта. Можна там паглядзець укладкі кніг, там на балгарскай, некай грузінскай, украінскай, французскай, англійскай, нямецкай мовах, на кітайскую мову вельмі шмат перакладалі.
Дзякуй вялікі. Нагадаю, сябры, што ў гасцях у студыі каналу Культура была кандыдат філалагічных навук, дацэнт Славяна Шамякіна, унучка знакамітага народнага пісьменніка Беларусі Івана Шамякіна. Чый 100-гадовы юбілей мы адзначылі не так даўно. Спадзяюся, вам было цікава і паўгадзіны дыялогу пра культуру прабеглі незаўважна. На гэтым гукарэжысёр Тацяна Васількова і вядучая Наталя Сіротка з вамі развітваюцца. Да хуткай сустрэчы ў нашых